Трэба дома бываць часцей. Зайшлі мы ў дом. Сябры, запрашаем на моўную бяседу. Помніць свой наржышчы цень. Не забыць, Як завуць суседа. А яго забралі ў рэкруты. Хочацца вярнуцца дадому, бываць там часцей. Каб збудаваць свой беларускі, беларускамоўны дом. Важна, каб канец справы быў файным. Так? І пачатак, і сярэдзіна, і завяршэнне. Мову беларускую вучы, ці-ці-ці, да клубу ідучы. Сябры, вітаем вас у нашым моўным модным клубе. Сёння ў нас новая тэма дом, кватэра і мэбля. Трэба дома бываць часцей. Трэба дома бываць не гостем, каб душой Не ачарствець. і не страціць святое штосьці. Помніць свой наржышчы цень. Не забыць, як завуць суседа. Помніць, як сустракае дзень за сяброўскім сталом бяседа. Вось ёсць стол, назва прадмета, які ёсць у доме. І слова бяседа. Як ты думаеш, што такое бяседа? Ну, напэўна, гэта некая грамада людзей. Ну, беседа — это не размова, это не то, что в российской мове беседа, а гэта менавіта такое застолле Пры стале. Пры стале. Застолле з пачастункам, і вось за гэтым пачастункам людзі размаўляюць. Сябры, запрашаем на моўную бяседу. Беларускую вучы, ці-ці-ці. А зараз у нас рубрика «Раім па-беларуску». У ёй мы расказваем пра годныя ініцыятывы, якія прасоўваюць беларускую мову і культуру. І гэтым разам у нас ініцыятыва «Кніжны воз». «Кніжны воз» – гэта аўдыёкнігі па-беларуску ў зручным дадатку для Apple і Android. Гэты дадатак бясплатны, і там вы знойдзеце кнігі «Хронікі Нарніі», «7 камянёў», «Пэцаны Фіндус» і шмат яшчэ чаго цікавага. Пампуйце дадатак і слухайце добрыя кнігі па-беларуску. А спасылку мы пакінулі пад гэтым відэа. А я працягваю раіць па-беларуску. Раім вам стаць фундатарамі каналу годна пры дапамозе функцыі «Спонсарская падпіска». У тым ліку вы падтрымаеце стварэнне новых выпускаў нашага моўнага клубу. Беларускую вучы, ці-ці-ці. Ну, а нашыя заняткі мы праводзім для таго, каб чым больш людзей пераходзіла на беларускую мову і людзей, якія гавораць па-беларуску, станавілася ў нашай краіне больш. Таму што мова — гэта тое, што нас яднае, мова — гэта наш сцяг, які адрознівае нас таксама ад іншых народаў. І дзякуючы беларускай мове мы сапраўды можам быць, можам стаць беларусамі. Ну што ж, пачынаем. Дом. Дом. Ну, давай уявім, як ён выглядае. Возьмем нейкі дом там у мястэчку, у вёсцы, а можам взяць у дом, які такі шматпавярховы ў горадзе. Добра. З чаго мы пачнем? Ёсць розныя канцэпцыі. Дах альбо падмурак. Будуюць падмурку, можам пачаць з даху, наадварот. А мы пачнем з даху. Дах. Дах, то, што зверху, абараняе дом ад там дажджу, ад снегу, ад сонца. Ну, ён бывае так, калі які вясковы дом такі куточкам такіх востры, так? Трохкутнікам, ці пляскаты бывае дах. Ну, розных формаў ужо ён бывае зараз. Ну, можна таксама сказаць слова «страха» выкарыстаць. Гэтае слова «страха». Ёсць нейкія адрозненні, вось дах, страха? Ну, слоўнікі асабліва не адрозніваюць гэтыя словы. Можна іх лічыць сінонімамі. Спецыялісты, вядома, будуць там спрачацца і удакладняць, што страха — гэта так, а дах — гэта так. Зрэшты, для тых, хто пераходзіць на беларускую мову, дастаткова будзе запомніць, што дах і страха — гэта сінонімы. Увогуле слова «дах» — карыстайцеся сінонімамі, рабіце мову больш багатай. Дах, страха, страха, дах. І ввогуле гэты самы дах, ён пайшоў з нямецкай мовы, запазычання, таму што па-нямецку таксама дах, і мы часта з табою згадывалі нямецкую мову, таму што калісьці у беларускую мову ў часы Вялікага княства Літоўскага з нямецкай мовы вельмі шмат словаў прыйшло, якія у тым ліку сёння таксама будзем узгадваць. Добра. Пад дахам у нас што, гарышча? Гарышча, можна сказаць паддашак. Паддашак, паддах. О, цудоўна. Лёгка запомніць. Так. Паддашак. Это то, што на расійскай мове называецца чердак. Там розныя лыжы захоўваюцца, старыя боты, кнігі нейкія. Чамаданы, валізкі, газеты старыя ляжаць. Падшывачка газетаў, да, там. Роман, газета, часопіс. Мастацкія часопісы, ты все. Добра. Спускаемся ніжэй, і у нас
столя. А давай, может быть, яшчэ звонку паглядзім Добра, на ага. гэты самы дом з вуліцы. Пад дахам ёсць яшчэ сцены. Так. Сцены, Фронтон. так, ну калі з фронту глядзець. У сценах ёсць вокны. Ну, альбо калі адно, то акно. Ну, акно это ўсё разам, а вот конкретно шкло называется, вот калі шкло ваконнае, то яно называется шыба. А, біць шыбы. Так. Мячом разбілі шыбу. Шыбы, так. Вось. Ну і пад усім гэтым ёсць падмурак альбо фундамент. Можна сказаць так, а можна сказаць так, карыстайцеся сінонімамі. Ну, падмурак это тое, што як бы пад мурам стаіць. Мур это сцяна, так? А падтрымлівае, стаіць пад мур. Да, падтрымлівае сцяну. Ну і ввогуле сам дом, вядома, падтрымлівае. Ну і ёсць яшчэ таксама дзверы, а да дзвярэй можа весці ганак. Ганак. Так, наша любимая выбухное. Выбуховае Г, Выбуховае Г. Так. якое вельмі рэдка сустракаецца ў... Ганак з мінулай перадачы, з папярэдніх перадачаў гузік на кашулі, вось у Алексея ёсць гузікі. Ганак, гузік. Ну і некалькі яшчэ іншых словаў. Гонта, газа і гэтак далей. Швагер. Давай, можа быць, патлумачым ганак, што гэта такое, каб, можа быць, нехта зусім гэтага слова не ведае. То бок, мы заходзім у дом і перад уваходам вось гэтыя прыступачкі, гэта ганак. На расійскай мове гэта будзе крыльцо. Зайшлі мы ў дом, адчынілі дзверы, заходзім у вітальню. Вітальня гэта такі пакой, які адразу нас сустракае. Там, дзе вітаюць гасцей. Наша першая перадача, словы вітання. Так. Прывітанне, вітаю, і вось вітальня. Як назва пакоя. З вітальні можа далей ісці нейкі калідор. Далей розныя самыя пакоі. Заля. Ну, альбо зала, па-рознаму можна сказаць. Спальня. Кухня, якую мы абмяркоўвалі. Так. Ёсць яшчэ ванны пакой, ёсць яшчэ туалет альбо прыбіральня, таксама па-рознаму можна назваць гэты пакой. Ну, гэта калі паштаціць, таму што, можа быць, у некага гэты туалет знаходзіцца па-за домам. Па-за домам. Драўляная шпакоўня. Альбо сумешчаны разам з ванным пакоем. Добра, атрымліваецца, у нас ёсць дом, там ёсць розныя пакоі. Вось, чым гэтыя пакоі напоўненыя? Ну, нейкія рэчы, которые там мусяць быць абавязкова, звычайна. Ну, ёсць розная мэбля, так? Мэбля. Мебель па-расейску. Шафа. Так, з шуфлядамі рознымі там. Шуфляда, вот нямецкае зноў жа слова. Шуфлядка альбо шуфляда. Дыван можа быць засланы. Дыван – это тое, што на расійскай мове будзе гучаць як кавёр. Ну і на дыване можа стаяць, альбо каля дывана стаяць можа канапа. Это тое, што па-расійску диван. Канапа, яшчэ можа быць ложак у спальным пакоі. На ложку мы ляжым. Так? Читаем газеты і засынаем. Ну, газеты мало хто ўжо чытае, мабільныя. Глядзіце Телеграм, TikTok. Глядзіце TikTok наш, подписывайтеся на TikTok, на наш YouTube, на наш Telegram, на ўсё, што ёсць, подписывайтесь. І у ложку можете вось на нас глядзець, а мы будзем глядзець на вас праз блакітнае шкло вашых дэвайсаў. Чорная люстэрка. Чорная люстэрка. Добра. Пасля ёсць крэслы, так, на чым мы сядзім. Зэдлікі, мы ўжо размаўлялі ў нейкай перадачы пра гэта. Можам узгадаць. Крэсла это вось са спінкай такая рэч. Са спінкай, так, вось. Фатэль это калі такое мяккае і з падлакотнікамі. І мы сядзім у фатэлі, таму што мы неяк пагружаемся ў іх. У фатэль, так. А на крэсле на крэсле. Таму што мы не правальваемся ў сярэдзіну гэтага крэсла. Ну, а калі без спінкі, штосьці такое квадратнае альбо круглае простенькае, это называется зэдлік. Гэта ў сялянскай нейкай хаце, там гэты зэдлік перад групкай стаіць ужо так. А ў нас во крэслы. Ну, альбо табурет яшчэ можна сказаць, таксама беларускае слова. Зноў жа можам паглядзець на вакно і убачыць там фіранку, напрыклад. Ну, это тое, што па-расійску занавеска. Так што мы там раз і нема святла. Так. Альбо можа быць штора, альбо гардзіна можа быць. Ну, тут як бы гэтыя словы яны зразумелыя. Пасля лямпачка там укручаная у нас. Лямпа. Ну, вот лямпа як сама па сабе. І можа быць яшчэ такая рэч, як люстра. Ну, дарэчы, цікава, што ў беларускай мове слова люстра мае два значэнні. Люстра як вот тое, што вісіць зверху і свеціць на нас. Так.
І люстра, у якой мы глядзімся. Ну, калі яно вялікае, то люстра, калі маленькая, то это люстэрка. Тая люстра, якая вісіць зверху, яна яшчэ можа называцца жырандоля. Вось такім цікавым словам. Адразу узгадваецца Паўлюк Багрым. Багрым, 19 стагоддзе, ягоны верш «Заіграй, заіграй, хлопча малы». І ў скрыпачку, і ў цымбалы. Увогуле, Паўлюк Багрым – гэта такі цікавы, вельмі цікавы... Гаротны персанаж. Персанаж беларускай літаратуры, 19 стагоддзя. Хлопец, які пачаў пісаць вершы па-беларуску. А яго забралі ў рэкруты. У войска забралі. Калі забіралі ў войска, не было гарантыі, што ты потым адтуль вернешся праз 25 гадоў. Вось, і забралі яго ў войска, і чаму жырандоля, чаму люстра? Таму што ён працаваў, быў кавалём і займаўся тым, што рабіў гэтыя самыя жырандолі такія. І дзесьці вісіць ягоная жырандоля, наколькі я разумею, захавалася жырандоля, і захаваўся ад гэтага чалавека, захаваўся гэты верш і жырандоля. Жырандоля цудоўная. І адзін верш, толькі ён пісаў шмат, але да нас дайшоў толькі адзін верш. Гэта такі літаратурны экскурс, а мы зараз вяртаемся. Літаратурная старонка ў нашай моўнай перадачы. Зараз мы вяртаемся ў дом. Хочацца вярнуцца дадому, бываць там часцей. Давай яшчэ ўзгадаем, што ў нас там... Ёсць, дарэчы, Падлога. Цудоўна. Это тое, па чым мы ходзім. Шпалеры на сценах. Альбо можна сцены пафарбаваць фарбай. Фарба, нямецкае слово фарбе. Таксама запазычанае. А зверху ёсць столь. Так. Столь. На столе могуць быць такія драўляныя нейкія перакрыцці, так? Бэлькі. Так. Ёсць столь, дарэчы, а ёсць стол. Таксама не трэба блытаць гэтыя два розныя словы. Добра. Падмурак, ганак, сцены, дзверы, вітальня, спальны пакой, кухня, падлога. На падлозе можа ляжаць разасланы дыван, стаяць канапа, на якой мы сядзім, ложак, дзе мы ляжым. Можа быць яшчэ там, дзе ў нас вагонь гарыць, што там у нас, дзе ён гарыць. Калі нехта пастараўся і зрабіў сабе гэтую рэч дома, то асабліва ў нейкім там вясковым сваім доме ці на дачы, то гэта будзе называцца камін, там, дзе можна пакласці дровы, распаліць іх, а дым з каміна будзе выходзіць з коміна. Так, вось этой трубы, якая зверху ёсць, яна называецца комін. Комін і камін таксама розныя рэчы, іх не трэба блытаць. Не трэба блытаць, так? Яшчэ ёсць фарба, так? Але цікава, што калі ўжо вельмі правільна казаць па-беларуску, то сцяну не фарбуюць, а малююць. Напрыклад, сцяна маляваная, так? А што мы тады фарбуем? А фарбуем мы, напрыклад, тканіну можам пафарбаваць. А калі ты загрузіў пральную машыну, там чырвоныя джинсы і белую майку, чырвоныя джинсы пафарбуюцца, так? Яны пафарбуюцца і атрымаюць ружовая майка будзе. Спецыфічную такую афарбоўку. Зразумела. Белую і чырвоную. Чырвоную і белую. Слухай, такія нюансы, вось прамаляваць, фарбаваць, можна іх выкарыстоўваць, а можна і не выкарыстоўваць, я думаю. Калі камусьці складана, трымайцеся такого ўзроўню, які вам зараз здаецца магчымым. Не трэба моцна высільвацца. Галоўнае рухацца наперад. Галоўнае сапраўды пераходзіць на беларускую мову, не баяцца рабіць памылкі, калі ты гаворыш. Але памятаць, для чаго мы гэта робім. Для таго, каб мы сапраўды былі беларусамі, каб нашы нашчадкі былі таксама беларусамі. Каб збудаваць свой беларускі, беларускамоўны дом. Яшчэ ў нас ёсць пад вакном падваконне. Там, дзе стаяць кветкі ў гаршчуку. Звычайна. Ёсць таксама разетка, у якую мы... Не суем пальцы. Не суем пальцы. І нават не суем відэлец, а мы туды ўстаўляем вілку. Вілку ўстаўляем, тому што відэлец і вілка – это розныя справы. Відэльцам мы ямо, а вілку ўстаўляем у розетку. Каб падзарадзіць мабільны тэлефон. Што мы яшчэ можам узгадаць? Напрыклад, вешалка, на якую можна павесіць сваё адзенне. Дарэчы, хто не глядзеў яшчэ наш выпуск пра адзенне, абавязкова паглядзіце яго вось на яго спасылка. Беларускаю вучы, сі-сі-сі. Што, урэшце пачынаем нашу супер-рубрыку «Адно в акно. Зваротная сувязь». На супермову падпісалася. Клавіатуру і рабочую мову ў тэлефоне на планшеце выкарыстоўваю беларускую. У банкаматах выбіраю заўсёды беларускую мову. Вулічным музыкам кідаю грошы, толькі тым, якія спяваюць па-беларуску. У паштоўках віншую на роднай мове. Дзякую вам за гоман. Такі ідэальны наш глядач, так? Дзякую вам.
таксама людзі і кнігі раюць. Вось зараз дачытаю малую спадарожную кніжыцу пасля рэвалюцыю Марціновіча і радзівы прудок Горвата. Вось Класіка. такія людзі дасылаюць свае нейкія здарэнні, выпадкі, звязаныя з беларускай мовай. Якраз па тэме. У жніўні спрабавала набыць у невялічкай краме кубачак са смешным малюнкам, але мне адказалі: за кубкамі ідзіце в спартивный магазин. Кубок мира, короче. Кубок мира, Купить по случаю. Хацелася б, каб вы літару «к» прагаворвалі цвёрда, а не мякка, як у рускай мове. Я не крытыкую вас ні ў якім разе, бо ўсе мы прывыклі размаўляць па-руску, просто хачу, каб мы адзін аднаго папраўлялі, дапамагалі і былі разам. І яшчэ мне больш звычна чуць не каторы, а які, якая, якое. Гоман па-беларуску вельмі цудоўная задумка. Вы малайцы. Вельмі цікава было вас слухаць. Шмат новых слоў пазнала і іх паходжання. Папраўляйце і мяне, калі няправільна напісала. Пахне чабор і падабайка. Дзякуй вам. Дзякуй. Цудоўны праект. Слухай, некія камплементарныя гэтым разам каментары чытаю. Ну, што зробіш? Пішуць такія, тут ужо нічога не пародзіш. Сябры, мы слабыя людзі, таксама любім чытаць каментары камплементарныя, хвалебныя. Цудоўны праект. Мы, беларусы, мусім пашыраць ужыванне мовы, ствараючы вакол сябе беларускамоўную прастору. Таму хатнія павінны быць не на тыдзень ужываць беларускія словы, а як мага болей. Бачыш, вось гэта да цябе, як да настаўніка, просьба быць больш строгім і даваць хатнія заданні не на тыдзень, а, не ведаю, цягам месяца ўжываць, цягам 2 гадоў, 3 гадоў ўжываць нейкае Ввогуле, я раю усім адразу пераходзіць на беларускую мову. Не адкладаць на першае число нейкага месяца ці на панядзелак. Вось глядзіце зараз нас і адразу прымайце рашэнне. Я зараз пачынаю гаварыць па-беларуску. Вядома, будуць там нейкія памылкі, вядома, будзе складана, але затое вы пачнеце, нават калі сярод 10 вашых слоў толькі адно будзе па-беларуску, все роўна вы стараецеся, все роўна вы спрабуеце, а гэта самае галоўнае. Сябры, шчыры вам дзякуй за каментары. Яны натхняюць і нам даюць сілы далей працягваць прыдумляць гэтыя перадачы. А цяпер у нас рубрика «Тык-ток». Таксама ёсць каментары і ў тык-току. Дык вось, людзі пытаюцца: талер і талерка — гэта супадзенне, альбо ты не думаеш так? Я не думаю, я ведаю, што гэта супадзенне. Назва талер паходзіць ад назвы аднаго чэшскага горада, у якім гэтыя манеты пачалі ўпершыню вырабляцца. Горад гэты называўся Яхімсталь, і, адпаведна, манета пачала называцца Яхімсталер. Потым першая частка ў нашай мове адкінулася і засталося толькі талер. А ў расійскай мове, куды таксама талеры прыйшлі, адкінулася другая частка гэтага слова Йоахімсталера і засталася толькі першая. І гэтыя манеты называліся там ефімкі. А, Йоахім? Ну, ефімкі, так. Ефімкі, цікава. Добра, наступнае пытанне зноўку з тык-току. Файна і файн. Адкуль паходзіць слова файна, так, я разумею? Пытанне ў тым, што падобнае слово вот ангельскае файн і беларуская файна. Зразумела, гэтаму ёсць прычына, таму што ўсе яны паходзяць з лацінскага слова фініс, якое азначала канчатковы, дасканалы, ну як фініш. А, фіні. Да. Фініт? Так і ёсць. Фініт а-ля камедія. І ўвогуле ў лацінскай мове нават быў такі выраз фініс боні, як найвышэйшае дабро, якое фінальнае закончанае дабро, уже лепш не можа быць. І вот фініс боні, найвышэйшае дабро перакачавала у вось гэта файн, фін, ну і ў нашай беларускай мове файна. Важна, каб канчатак, канец справы быў файным, так? І пачатак, і сярэдзіна, і завяршэнне. Беларускаю вучы, сі-сі-сі. А зараз у нас цікавінкі пра Беларусь. І пагаворым мы пра дзве цікавыя пушчы, Налібоцкую і Белавескую. І цікава, што слова пушча аднакаранёвае, роднаснае са словам пустка, пустэльня, пустыня. Як ты думаеш, чаму? Ну, можа там, таму што там няма людзей. Таму што не было паселішчаў, з-за таго, што неўрадлівыя глебы. То бок там мог расці лес добра, але жыта, пшаніца там кепска радзілі. Таму гэтыя землі заставаліся пад лесам. Пустымі, то бок рос толькі лес. І вот Налібоцкая пушча вядома тым, што там гліны, пяскі. Я быў на выходных у Налібоцкай пушчы. Класна, прыгожа. Аказваецца, што гэта самы вялікі лясны масіў ва ўсходняй Еўропе, і на тэрыторыі Налібоцкай пушчы можа змясціцца ажно 3 Люксембургі. 3 Сінгапуры.
И оказывается, что на территории Налибоцкой пуши можно змясціцца ажно 3 Сингапурги. Сингапурги. Ну давайте 3. И оказывается, что на территории Налибоцкой пуши можно змясціцца 3 Сингапуры. Налибоцкая пушча была прыстанішчам партызанаў падчас Вялікай Айчыннай вайны. Ой, бярозы ды сосны, партызанскія сёстры. Вось такія нашыя лясы, такое нашае багацце. Пра партызан, дарэчы, у Налибоцкай пушчы быў такі атрад, які называўся лясны Ерусалім. Гэта былі тыя гебраі, якія збеглі з гетта, тых мястэчкаў. Это браты Бельскія там іх вывелі. Так. І кіраўнікамі гэтага атраду былі браты Бельскія, і якраз такі пра гэты атрад быў зняты ў Галівудзе каля 15 гадоў назад, быў зняты фільм, які называецца па-ангельску «Defiance», «Выклік», а галоўную ролю ў ім сыграў Дэніел Крэйг. Гэта я глядзеў гэта кіношны вот гэты Джеймс Бонд, так. Агент 007. Ну а цяпер Белавежская пушча. Беловежская пушча, Беловежская пушча. Александра Пахмутова, стихі Добронравова. Увогуле, вельмі старая гэтая пушча, гэты лес узгадваецца яшчэ ў 983 годзе у адным з летапісаў. На сённяшні дзень гэта адзіны такі вот вялікі захаваны кавалак ці частка старажытнага дагістарычнага рэліктавага лесу, які калісьці рос на тэрыторыі Еўропы. Ну і акрамя ўсяго іншага, гэта самы стары запаведнік у Еўропе. Яшчэ ў 1409 годзе ён набыў такі статус запаведніка. Ну, тады перад Грунвальскай бітвай яшчэ. Вот за год да гэтага. Менавіта тады Ягайла выдаў прывілей, ці сучаснай мовай можна сказаць указ, дэкрэт пра тое, што ў гэтым лесе, ў гэтай пушчы паляваць могуць толькі, ну, маюць права толькі ён, Ягайла і яго стрыечны брат Вітаўт, вялікі князь. Дарэчы, у гэтай пушчы здабывалі жывёлу для таго, каб потым карміць войска. Вялікае княства літоўскае. Зуброў там, напэўна, у тым ліку. Цікава. Беларускаю вучы, сі-сі-сі. Сябры, а цяпер мы звернемся да прыгожага і высокага топ-5 твораў беларускага мастацтва. І я тады пачну. Для мяне гэта надзвычай цяжкое заданне, таму што я мастак, і я гляджу, што ж выбраць. І ведаеш, ты кагосьці назавеш, а кагосьці не назавеш. І каго ты не назавеш, на себе пакрыўдзіцца. Лепш называць тады нябожчыкаў. Яны ўжо не пакрыўдзяцца. Яны ўжо, але і не пахваляць цябе, што ж ты іх вот таксама праблема, ведаеш. Ну я пачну. Пётр Яўсіевіч. Вось, гэта нараджэнне Божай маці. Гэта такі абраз 17 стагоддзя. І бачыш, ён падпісаны, ёсць аўтар. Можна схадзіць у нацыянальны мастацкі музей. Мне такое адчуванне, што зараз мы адбіраем хлеб у Мікіты Моніча. У яго ёсць YouTube-канал «Около культуры» называецца. Вось, і там ён цудоўна распавядае вось пра гэтыя творы мастацтва. Ну, але тым не менш. Ну, паспрабуй. Гэты абраз важны тым, што ён мае аўтара. Вось. Гэта ўжо шмат сведчыць пра нас як пра нацыю, што вось у нас былі аўтары, што гэта не проста быў безыменны нейкі іканапісец, а вось гэты спадар Пётр, ён напісаў гэты абраз, падпісаўся, і там Ганна, маці Божай маці, яна у наміцы з народным арнаментам. Вось там жанчыны ў тых андараках, вось у галаўных уборах такіх. І гэта вельмі так кранальна, калі ты глядзіш гэты біблійны сюжэт. У беларускіх такіх дэкарацыях. Так, там жбаночкі нейкія, вось, нейкія там місы, і гэта проста, ну, надзвычай крута. Праца ў нацыянальным мастацкім музеі знаходзіцца, схадзіце, паглядзіце. Далей ад нацыянальнага мастацкага музея да інстаграма. Падпісаны на такую мастачку Лілія Бусарова. Ёсць такія нататнікі, там, дзе яна малюе штодзённасць. Вось яна там са сваімі сваякамі, вось там мыюць посуд. Гэта вельмі з любоўю зроблена і па-мастацку для мяне дасканала. Таму я ўсім раю падпісацца на інстаграм і знайсці вось гэтыя жыццёвыя нататнікі, гэты штодзённы жывапіс. Там яна спісвае, змалёўвае па 90 тых аркушоў вось такімі жыццёвымі падзеямі, жыццёвымі замалёўкамі. Вельмі міла, кранальна. Так,
Мікалай Залозны, праца Макі. Зноўку гэту карціну можна знайсці ў нацыянальным мастацкім музеі. Там няма сюжэту, там проста ёсць кавалак жаночай постаці, такой вось у такім стане, і на фоне чырвоных макаў. Карціна, па-мойму, канца 60-х гадоў мінулага стагоддзя. Яна даволі смелая для гэтага савецкага перыяду, па сваім жывапісу, па задуме, па выкананню. І ты глядзіш на яе і адчуваеш нейкую трывогу, нейкую насцярожанасць. Ёсць моцная эмоцыя, якую хацеў перадаць мастак. І калі ты яшчэ разумееш, што гэта праца была напісаная ў савецкі перыяд, то з яшчэ большым піетэтам ставішся да смелага творцы і вось да такой мастацкай рашучасці, адкрытасці. Праца Макі Залозны. У мяне тут 6 пунктаў чамусьці ўзнікла. Ну, хай будзе 6. 6? Давай. Добра весці свой YouTube-канал, рабіць сваю перадачу, калі можна і 6 пунктаў. Алена Кіш, маляваныя дываны яе. Гэта такая мастачка, інсітная творчасць, наіўная творчасць. Жанчына не вучылася пісаць, а яна па вёсках хадзіла і размалёўвала дываны. Яна там малявала беларускі рай. Вось табе сад эдэмскі, там дрэвы зялёныя, вось табе леў. І гэта так вельмі так наіўна, такая інсітная творчасць, непрафесійная. І таму яна такая шчырая і дзіцячая. Лёс у гэтай мастачкі трагічны, яна кінулася ў раку, патанула. І вось гэты трагічны яе лёс, тое, што яна не змагла даць рады гэтаму жыццю, а працы напоўненыя такой жыццярадаснасцю нейкай. Яны вось вельмі кантрастуюць і выклікаюць цікавасць такую, што вось чалавек хацеў стварыць свой рай, гэта жанчына пісала птушак, пісала нейкіх эдэмскіх райскіх птушак, которые там на дрэвах сядзелі, гэтыя жывёлы цудоўныя. Але вось сама не змагла даць рады гэтаму жыццю, яна кінулася ў раку і патанула. Добра, і тады 5-й мастак гэта Віталь Цвірка, і гэта яго пейзаж з Каложскай царквой, которая ў Гародні. Гэта просто такое моцнае класічнае мастацтва беларускае, гэта зноўку савецкі перыяд, але мастак Віталь Цвірка, ён большы за гэты савецкі перыяд. Ён не змяшчаецца вось у гэтых межах соцрэалізму нейкага. Гэта проста моцны творца праз пейзаж манументальны, яго вялікія памеры. Ён перадае свабоду. У яго свабодны стыль пісьма. Ён піша вось гэтымі фарбамі сваімі, і гэта бачна, што гэту карціну стварае свабодны чалавек. Там такія шырокія ўзмахі пэндзлем адчуваюцца. Такі вось мой топ-5. Ведаеш, так складана выбіраць, таму што ты думаеш, не тая праца, которая табе там, няма такога тэрміну падабаецца, не падабаецца, ты глядзіш, што гэта праца дала мастацтву і нам як краіне. І вось мне таксама гэта увесь час такая думка ў галаве. Можа падабацца, не падабацца нешта адно. Слухай, я яшчэ не назваў Алеся Пушкіна «Эпітафія дзеду». Алесь Пушкін «Эпітафія дзеду». Праца ранняга Пушкіна, і там выгляд з вакна на мястэчка, там цыбуля нейкая на вакне ляжыць, і так гэта ўсё з любоўю напісаная праца. Раней гэта праца экспанавалася ў Нацыянальным мастацкім музеі, цяпер я там яе не заўважыў. Таму глядзіце на нашым канале. Вось такое маё беларускае мастацтва. А цяпер я са сваім топ-5, у мяне 5. І я, ведаеш, ты сказаў, што не арыентуешся на падабаецца, не падабаецца, а я якраз такі арыентаваўся на падабаецца, не падабаецца. Гэта слушна ў нечым. Я выбраў то, што мне падабаецца. Хаця, і падабаецца, і лічу, што гэта важна, акрамя ўсяго іншага. Графіка і акварэлі Напалеона Орды. Я не мог выбраць адну нейкую карціну, на жаль, але вось яно патрэбна, яно важна і прыгожа. Напалеон Орды, наш мастак 19 стагоддзя, які паставіў перад сабой задачу намаляваць усе беларускія замкі, пакуль яны яшчэ не зруйнаваліся. І дзякуючы яго працам мы маем уяўленне пра краіну замкаў. Далей тут ужо адна праца, Фердынанд Рушчыц «Зямля», 1898 год, класіка. Такая эпічная праца, гэта неба такое, гэтыя аблокі кучавыя, гэта постаць, которая... За валамі ідзе чалавек. Бачыш, карціна называецца «Зямля», а мы бачым неба в основном. Ты філосаф. Я думаю, что это одна з, правда, лепшых
карцін беларускага мастацтва. І ў мяне ствараецца такое ўражанне, што менавіта гэтая карціна натхніла стваральнікаў кліпа на песню «Зямля». Это сумесны праект Лявона Вольскага і вольнага хора. І гэты кліп, дарэчы, таксама можна паглядзець на нашым канале. Вось моя зямля под ногой ляжыць, вось моя зямля у снягах ляжыць. Песня яшчэ з часоў Мроі, дарэчы. Так, это яшчэ мроеўскі спеў. Вось моя земля под ногой ляжить, вось моя земля у снегах ляжить, закованная лютым холодом, подводная чужим голодом. Наступная карціна – гэта белае укрыжаванне, Марк Шагал, 1938 год. Фігура Хрыста і вакол яе лёс, розныя такія карцінкі дробныя, якія раскрываюць лёс гебрайскага народа. Вось тыя цяжкія складаныя часы, таму што і ў Савецкім Саюзе было кепска гэтаму народу ўжо ў той час, а ў нацыстоўскай Нямецчыне яшчэ горш. І там можна ўбачыць і чырвоныя сцягі. Ввогуле, эта карціна ўжо была пасля крышталёвай ночы намаляваная, это вось тая ноч пагромаў. Дарэчы, ввогуле, гэтая карціна, гэта любімая карціна папы рымскага Францішка. О, Так, вот наш мастак беларускі і бачыш, цікава. наступны пункт, 4. Лявон Грышук, гэта ўжо наш сучаснік, мастак, які, на жаль, у мінулым годзе ад нас пайшоў, мастак з мастацкай суполкі «Пагоня», і ягоны твор «Пацалунак Юды». Вельмі такая выразная карціна з такім біблійным сюжэтам. І 5 пункт я назову от тут скульптуру. І таксама я не мог... Скульптура, мы ж нейкі забыліся пра скульптуры. А вот я не забыўся. Я не мог таксама адзін нейкі твор назваць, але назову адразу скульптуры такога маладога, але знанага беларускага скульптара Алеся Сакалова. Хто не бачыў, пабачце, пашукайце, і калі будуць выставы, таксама схадзіце паглядзіце. А цяпер давайте паглядзім топ-5 беларускага мастацтва ад Сергея Харэўскага. Беларусы стварылі тысячы шэдэўраў в розных краінах, сотні наших землякоў славілі Беларусь у свеце. Але я гэтым разам вырашыў адабраць, пагаварыць пра тыя творы, якія сёння можна ўбачыць у Беларусі, і кожны з вас это можа зрабіць. Гэта ансамбль фрэсак Спаса-Преображенскага храма ў Полацку, які ўяўляе сабой абсалютна выключную з'яву у еўрапейскай культурнай спадчыне. Гэта найбольш поўны, аўтэнтычны фрэскавы цыкл 12 стагоддзя, што не мае тагачасных аналагаў паводле свайго маштабу і мастацкіх якасцяў у ніводнай з суседніх краінах. Тут мы бачым десяткі выяваў святых, біблейскія сюжэты. Тут першыя выявы першых святых на Русі Барыса і Глеба, а насупраць унікальныя выявы святого пакутніка Романа і князя Вацлава Чэшскага, які да гэтага часу глыбока шануецца ў Чэхіі. Гэта адзіная выява чэшскага святое у праваслаўных храмах на тэрыторыі ўсходняй славяншчыны. Датуецца, паўтараю, 12 стагоддзям. Гэта, конечно, варта назваць алтар фарнага касцёла ў горадзе. А ў гэтым касцёле святого Францішка Ксаверія захоўваецца багата рэліквій розных эпох ад 16 стагоддзя, але галоўная славутасць там гэта драўляны алтар вышынёй 7-павярховы дом, што прыгожваюць больш за 20 рэдкіх фігураў апосталаў, мецэнатаў, святых. Гэта адзін з найбуйнейшых, што зроблены з дрэва, алтароў Европы. 22-метровы алтар быў створаны ў 1736 годзе пад кіраўніцтвам данскага майстра Яна Хрысціяна Шміта. Але
частка уникального этого алтаря была пошкоджена в 2006 году при пожаре, что здарился в костеле. И обновить пошкодженные пожаром скульптуры и страченый декор удалось белорусскому разбяру з мястэчка Воронова, Казимиру Мисюру и ягонаму сыну Игору. Конечно, варто ведать и поглядеть полотно Михала Севрука «Жніво». Гэтым палатном Севрук дебютаваў на прафесійнай выставе ў 1937 годзе як самастойны мастак на выставе ў Варшаве. Пасля чаго ён атрымаў шырокую вядомасць. Гэтае палатно «Жніво» было набытае беларускім музеем імя Івана Луцкевіча ў Вільні. І у ім Севрук стварыў не пабытовую сцэну, а вялікую алегорыю. Гэта збіральныя вобразы Мадоны, старога, дзіцяці, сялянства наогул. Гэта разняволіла яго як жывапісца, які вырашыў і уласна мастацкія задачы, эксперыменты з формой і колерам. Гэтае палатно ацалела цудам. Іх заняло сёння сваё пачэснае месца в музейнай зале толькі разам з беларускай незалежнасцю. І яшчэ раз запомніце дату напісання палатна. 1937 год. Варта ведаць, запомніць і там сам у музеі убачыць палатно Альгерда Малішэўскага «Партрэт Арлена Кашкурэвіча». У 1968 годзе, больш як паўстагоддзя таму, Малішэўскі, легендарны выкладчык Менскай мастакоўскай вучэльні імя Глебава і геніальны жывапісец, дарэчы, напісаў партрэт свайго таварыша, мастака Арлена Кашкурэвіча. Яшчэ аднаго легендарнага творцы, культурнага героя, славутага беларускага графіка. Калі ствараўся гэты партрэт, абодва мастакі былі вельмі малады, верылі ў свой талент і ў сваю будучыню. Все гэта у партрэце гэтым адчуваецца. І маладосць, і напор, і імпэт, і адвага, і зусім не савецкая манера жывапісу, падобная больш да мастакоў парыжскай школы. Ну, менавіта таму гэты цудоўны партрэт за савецкім часам таксама не дэманстраваўся, а сёння гэты шэдэўр у сталай экспазіцыі мастацкага музея. І варта таксама ведаць карціну Віктара Маркаўца «Свята ў докшыцы». Напісаная яна была ў 1976 годзе. Гэта ягоны аўтапартрэт з сёстрамі Валянцінай і Галінай на фэсце ў родным гарадку. Дарэчы, абедзве сястры мастака, таксама як і Віктар, сцвердзілі сябе ў мастацтве. Сёння яны таксама вядомыя мастачкі. Твор вельмі шчыры, светлы, романтычны. Віктар Маркавец паказаў в тыя сугуба савецкія часы, што сапраўднае свята ў мястэчку можа мець велізарную колькасць святла, быць сапраўдным святам. І мала хто ведае, што да гэтага палатна ёсць яшчэ два парныя, якія складалі разам трыптых. Это купальня і гуканне вясны. Ось гэтыя, як мне здаецца, 5 феноменаў твораў мастацтва, якія можна ўбачыць сёння ў Беларусі, распавядаюць пра нашу краіну, гісторыю мастацтва наша вымоўна. Беларускаю вучы, сі-сі-сі. Ну што, Андрусь, цяпер тваё хатняе заданне. Дын-дын-дын. А ціхнуць віхуры пажары, і мы ўзвядзем падмурак. Не з ласкі чужой падарунак, а нашая цвёрдая справа
на месцы спрадвек абраным будуем мы дом трывалы. Марна вятры апантана спрабуюць адужаць браму. Будуем мы дом трывалы з найлепшага матэрыялу. Падворак, падмурак, ганак, столя, подлога, лава, шибы, диван, фіранкі, бэлька, фатэля, кава, гадзіннік, сонечны ранак, поўніца радасцю заля, кветкі, фарты, піяна, котка разбудзіць рана. Будуем мы дом трывалы з найлепшага матэрыялу. Будуем мы дом трывалы з найлепшага матэрыялу. З нашай агульнай мары будуем мы дом трывалы. Будуем мы дом трывалы з найлепшага матэрыялу. З нашай агульнай мары будуем мы дом трывалы. Сябры, дзякуй вам за ўвагу. Хатняе заданне ўсім вам. Вучыце словы, якія вы пачулі сёння, запамінайце іх і пераходзьце на беларускую мову. Галоўнае, не бойцеся гаварыць, не палохайцеся гэтага перахода, спрабуйце, гаварыце, нават калі у вас будуць памылкі, рабіце гэта, ідзіце наперад. Карыстайцеся тымі словамі, калі вы бачыце вашу кватэру, ваш дом, Азірайцеся і шпалеры, падлога, столь, называйце гэтыя рэчы сваімі імёнамі. А таксама раю наведаць нацыянальны мастацкі музей, некаторыя карціны з нашага топ-5 можна там знайсці. Наш моўны клуб існуе для таго, каб вам было лягчэй перайсці на беларускую мову. Мова – гэта наш сцяг. І няхай тых людзей, якія гавораць па-беларуску, становіцца болей. Дзякуй, што былі разам з намі. Далучайцеся да нашага клубу ў тыктоку, абмяркоўвайце нашыя выпускі ў чаце Супермова, ну і таксама каментуйце ў Ютубе. Да сустрэчы.